Дакінг. А ну. Ось так ось повинно бути чутно, ні? Давай трошки. Нормальово? Чи ні? Яку паузу? На гуні? Ні. Навошта? Да, я просто приберу порт, да и все. Ось так ось нормально. Треба, блядь, заминай, курва. Это микрофон. Так, это отключаем. Что тут еще? Конечно, лепше, он близко или меня. Але мне это раздражняет, сука. Давай так вниз. О, хай буде так. Так, ну все, гуляємо ЧПДЛ. Відомо усім, так? Вітаю, питайте. Де, ну буде працювати чи ні? Що там знову включилося? О, не працював. Артем, вітаю. Ну, может быть. За чипа Тидейла. Давайте за чипа. Слухайте, я ось глядел розные гульні, і ось що зауважу. Ось коли яны адаптавалі гэты гульні з мультика там і туди-сюди, там ось заўсёды шмарэныя прышпільныя саундтрекі былі. А так вось калі слухаеш там іншыя гульні кшталту, там, ну, да халеры шо. Бля, там такая дикуха. Пип-пип-пап-пап-пап. Ну, такое. Ну что, поехали. Fat Cat. Это я. Что в жих загинув, ён адпрацаваў як FPV по бліндажу. Смешно.
Так, все, нейкая бомба ўжо будзе. Рэсцікі, ты шо? Павінны знайсці там рэстаран. Знішчыць там яе, так разумееце, шо? Ой, я тут што, я не памятаю про ЧПДЛ зусім. Что такое чип? Тут это там бомба у рэстаране у даунтауне. Вось. Павінны знайсці яе. Гэта. А вось самае прышпільнае, ну, у нашым же перакладзе, як у нашым расійскім, там была гаечка, а тут падпісана на гаджет. Я толькі ўчора ўбачыў, думаю, не хадзяць. О, а як гэта гачала завуць? Так. Монтерей? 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 Зиппер. Зипархив. Не, ну тут такая справа, што быццам бы пытанне, ну, мне асабіста пох. Вось, яно гучала нармалёва, там вось гэта вжык, рокфор, мне нармальна, яно падабалася. Просто што я не разумею, яны гэта зрабілі дзеля маркетинга, ну, каб не гучала по-іншаму, па-прышпільней. Ты шо? Ну, потому что Монтерей, здаецца, калі б сказалі 10 разоў Монтерей, усе б такая Дариус. Так. Тюрьмы. Зваліў з гэтай ночы з турмы, гэта Фэткэт. Ух ты! Слухайте, ну я учора так пагуляў, ну трошки, корт правяраў. І на мой погляд, гэта гульня, ну, пакуль што на пачатку, яна была, ну, яна для мяне больш лёгкая, чым чорны плашч. Бля, чорны плашч нейкі быў, ну, хардкорным. Это не такая хардкорная, але я памятаю, што ў дзяцінстве, калі таксама з сябрам гулялі ў гэтую гульню, мяне трошачкі на, ну там, момантамі раздражняла. Вось. Не, ну, бля, якой патрэнькаўся, да, учора сидзеў, не стрыміў тыдзень, каб, ну, трэнькаўся. Или что у нас за французская ССР, калі не памыляюся. Ну, можа быць, я ж не ведаю. О, бля, бачыце? Вось гэтай чалы мяне раздражнялі. А вот тут прышпільна зроблена, бачыце? Гэтая самая плітка. Такія шкляначкі, ромбалі. І на ўсё гэта можна запрыгнуць. Ну, 2 разы трэба забіваць. Памятаю. О, зноў гэтым пацукненькім. Оп, готово. Я калі чытаў апісанне, вось там было О, блин, курва. Там было написано кшталту полепшаная графа, ну, там больш прышпільная. Вось, і у гэтай часткі вы можете уже страляць, кідаць гэтыя
скрині по діагоналі. Я такий, ух. Ой. А як туди скочиться, я не розумію. Ти ж так не заскочиш. Курва. Як ось сюди цікаво заскочить? О, блін, отшвырять просто. Може там униз? Ні. Бля, чмарина. Може там секретка нейка есть? А, все, я зрозумів. Гэта королевская, іспанская, щось там, гляди, коли слово пишется як англійське, читається, ну, это французское. Который раздаешь. Так, ну. О, пришпил. Бляха, мне ось. О! Цікаво, тут так можна? Ага. Слушайте, мне так захотелось курицы гриль. То есть, сапраўды такой кайфовый. Я уже давно не ел. Это что, все поинты? Треба збирать их? Ух ты! А, это інший уже, все, я зрозумів. Это не то, что я думал. Оп, ну, так. Ну, поки що не приходиться, я вам кажу. Кайфово. Лайтово, кайфово. И что? За аквариум. А, физика. А ты можешь на мыша скокнуть? Не. Подається не. Зверху вниз. Что він дає? О, а я пам'ятаю этого босса. Так, усё, треба шпілить його. Water Rabbit — гэта водяны, гэта самы, як він називається, трус? Не може бути щось там. Так, все, каратей, вам капцы этой ночи буде. Так, ну добре, все. Ми шукаємо бомби, ви не знайдете її, ви шукаєте, не знайдете, знайдемо, все. Я, до речі, думаю про Маріо погулять. О, ну так, блін. Кайфово. Ого. Опа, все, я зрозумів. Потоки у різні боки. Все, забиває з мене. Оп. Бля, який сором. Я не ведал это. Не. Сука, забила. Добре, зараз пройдем. Так, вниз можно, или что? Да боже нам.
О, бляха. Все, забили. Стейдж клір. Бачите, працюємо як спецура. Що це за поінти? Цікаві. Бонусники. І що? Я навіть не зрозумів, що це. Що? Гаджет повинен знести бомбу? Що там? Андроид. Треба допомогти. Тільки без прошпілів. Так. Так, одно і то ж краті. А ось як гэтых збивати? Ось так. Что это? О! Ты ховаться можешь? И что это будет цікаво, когда ты будешь ховаться? Ну. Блях, не холера себе тайминг. Не. Не ведаю, яна быццам бы зараз на бетке трошечки хайпуець і все астатняе, але такое адчуванне, што яна не варта. Ну, а зноў ж такі, не за гэтыя грошы там шмат пытанняў да яе пакуль што. Графа гаўна кавалак, вось яны зрабілі рэжым патэйта, у які будуць усе гуляць, такое адчуванне. Вот. Ну там такі рэжым, калі вы выключаеце ўсю графу, там амаль застаюцца толькі дэталі і ўсё. Невелічкі на экране і ўсё. Дае вялікую перавагу, і што так, ну гэта жывое. Таму не ведаю. Хацелася б пагуляць, канешне, ну бля, камон, плаціць такія грошы. Але ў іх і гэтыя самыя былі, як яны называюцца, і сродкі, то, каб зрабіць гульню. Там чалы былі, якія займаліся моддингам, здаецца, армы і ўсім астатнім, ну... Карацей, ніякай павагі да гэтых распрацоўшчыкаў гульні, ўсё менш і менш. Яны такога ўзроўню, як і мы. Можа таксама прыйсці распавядаць пра тое, што мы зробім цікавую гульню, потым заскаміць грошы, ну, так а што вы хацелі? Это ўсяго $40. А, вось яшчэ, што мы можам рабіць. Ну, канешне, шкада з аднаго боку, тому што, я ж кажу, няма ва што гуляць ужо. Вось.
Это что, код? Для тучи? Божухна. Він щось слізгає так моцно. А, все, я зрозумів, треба стоять унизу. Так я не прокнув до мене, ага. О, так не тримається навіть. Ну, давай. Курва, 2 раза, ну что такое? Боюсь брать уже. О, 8. Ну что такое, не отрымливается? Все готово. Stage clear. О, так. Ай, я лох. О, там божик некий. Опа, не холера себе, ягоды кидать так. Ага. О, ён яшчэ нейкі неуразлівы да скрынь гэтых. Моцны бонус. Ну трэба гайды рабіць. Вы ж гэта самае. Так, ну, я так разумею, ему пасракі, калі патрапіш. Дай паглядзім. Ён быццам бы мінусуецца. О, што гэта за покемон? Нейкі ўжо... А, мы туды ўжо не патрапім. Ну, іх абысці можна. Кайфова. Мне так падабаецца. Оп. Але вось заскочыць ужо нельга. А, не, нельга. Чакай. За гэта цікава поінты даюць ці не? Да што такое? То, что мы их знішаем. А патлумачце мне, калі ласкам. А як туды заскочыць? Я ж помру. Чым прышпіл, цікава. Як тут можна прайсці? Візьмі каменны блок. Бля, а я не заўважу, што яго можна взяць у гэтыя самыя рукі. Я зразумеў. Слухай, ну прышпільна. Тут нешта тлумачыць толькі псаваць гневы працэс. Ну, блин, я... Ну просто я штосьці так. Такое сабе затупіў. Ну калі за іх поінты не даюць, не варта просто іх чапаць. Бля. Да що такое? Чому ти устаєш?
Так, еще раз тренькаемся. Да что такое вниз скочить? Чекай, а ось таким чином. О, так кайфово. Да, боже храп. Ай, что-то не то з керуванням, я не ведаю. Бля, 2 кредита. Ну, вось просто націскаєш быццам бы ўніз, страляць, а ён это самае яшчэ і сыходзіць. Вот тут-то ён не сыходзіць, таму што да, у меня нешта з кіраваннем не тое, но вось гэта ж у гэтым самым чорным плашчыка, калі мы гулялі, там ж такая шлухта была. Гэта кіраванне 100%. Там... Ось бачиш? Ось, я натискаю кнопку і бачиш, що мне 2 запалюються кнопки. Ось тут 1, а тут 2. Ну, слухайте, ну давайте поглядим, может 2 секи. Ой, боже. Так, що тут? А, гэта так, гэта Б. Ось Б, А, гэта у меня А. А калі я Б натискаю, у меня Б і А. Так, дайте клирну. Тут натисну клир. О, все, 1. А, почекай. Так, у меня зусім не тое, что трэба. Дайте я вось так вось зроблю. А, гэта будзе А. Б, гэта будзе Б. А, ну так яно і ёсць. Б. А вось гэта А. Гэта павінна быць вось гэта кнопка. А, гэта павінна быць вось гэта. Ой, не, чекайте. Знову глядим. Б. Select. Не видно. Так. Нет, это не працуе. Старт. Ось гэта. Right. Турбо А. Ось гэта, турбо Б. Ось гэта. Сейф. Ну, давай поглядим. Ну вось, он не скочить больше. Так. Не. Давай сюда. Вітаю. Вітаю, вітаю. Опа, нормальова. Слухайте, ну... Яна, я кажу, яна не такая хардкорная.
Пакуль што, канечне. Боже, як патрапіць у гэтую дупу? Так, а што з гэтым рабіць трэба? Данесці? Слухайце, я памятаю, што вось на гэтую кнопку можна было остановіцца. Трэба затэсціць. Чакайце. Ой, блін! Всё, я не затэшчу. Вось на гэтай пімпачкі таксама можна было остановіцца, так ці не? Малпа мінус. Агрессивно налаженная малпа или что? А ну. Не потрапили. Минус. Минус. Оу, О, што гэта было? Не падалося. Гэта нейкі босс? Ой, бля. Так, я не зразумеў. Яно яшчэ падымаецца? Без конца будзе падымацца? Всё, забіваем мяне. Так. Чекайте. Треба... Так, праз червоний ми подимаємося. Не, і праз... Да, я зараз мені заб'є. Все. Сурміки. Блин, все, мне не хватает. Угу. Феталіті! Два поки не вирішили гулять. Ну, я бы ні з ким не домовлявся. Так, ну що, давайте. Зіпер. Зіпер так само хочуть намальовувати. Так, що він там каже? Ну, і он гэта каже. От карацей у доках, і он тут. Так, Зіпер нават нічога і не каже. Просто там 3 кропочки висять.
Да, вельми темно. Так, двері зачиняються. Наступний припинок. Зачинились двері, ми у пастки. Так, і що? Вітаночки, рейнджери, ми маленькі. Довго чекав гати час, я так розумію, побачиться. Викид Дуксла, там что-то такое. Что это такое? Лифоли, это... Консервы некие, ці що? Maybe, baby. Что такое 2,57? О, бляха, не холера себе. Так, добре, тоді всі скіпаємо. Чому на різних кольорах? О, тут є ще льотники. Так, а вниз? Ага. О, кайфово, як зроблено. Ай, кайфи які, слухайте. Слухайте, ну вона... А я можу її підняти зараз. Угу. І вона по пришпільні зроблена. Чим... Це саме... Чорний плащ. Ну, пришпільно ж зроблено, не? Опа! Это я уже трошки тут. Так, добре. А ну ми вже прийшли. Тут поінти собрати може. А, ці там може буде протяг і так само буде час істи. Ні, все, тут прийшли, молодці. Що таке третє? Мені подалося, що я потрапив. Так, усё, уже духи некие тут тусить. Так, уже отчинили некую урну. Кишмат кого пожал в дитинстве? Ну, давай поглядим. Я только что вспомнил, что я не включил одну холеру. Чекайте. Так, тут же не это самое. Не, ну я памятаю этот уровень. Ай, бля, я забываюсь, что назад не выходить. А гэта самое нагадываюць з мультика Прыгажуня, там пачвара ці як яно там. Якія ж так само свечки былі. О, бляха, халера себе, які великие. Перший раз навіть забити не йде, серйозно.
Какая помылка? О, и он летит за тобой, ходя себе. Давай. Глядим, что там будем далее. Цікаво. Это просто так я рухаем? Чи можна щось зробити? Можна просто помирати. Без конца, чи що? Чекайте. Опа. Сюди. Сюди. Бля, или что тормається? Не тормалося, на жаль. Так, а вниз? Ось. Не потрапив все равно. А, я не себе без конца. О, пришпільно. Ну. Не розумію, що забити нельзя? И они так быцем бы включают свет и все, и потом зникают. А ну. Опа. Бачите, що робиться? Ось таке наше життя, на жаль. Ну добре, я просто не розумію, як його забивати. Ай, ну що я це зробив? Хочеться його забити і не отримується. Ось в чим питання. Готово, готово. Готово. А что, я что себе сделал? Что я там беру? Слушайте, а что? Бля. Гейм-овер, серьезно, можно я еще один раз?
Такі, слухайте, є таке відчування, що мені треба. Дякую за подобаєчки. Магіччик, вітаю. Брадін. Ні, добранок ще. Добрий день. Ага. Слухайте, там 2 місця, куди можна було пойти. Ну, тут треба пробігче. Добрый вечер. Добрый. Ну не, погляди, я не трапляю все равно. А ось. Так, ну. Не. Божухна. Сейф, гэта сейф яшчэ. Божухна, боже. Все, ось гэты дышчатнік бац на сябе і нармалёва. А што такое? Дякую за падтрымку. Так. Божухна, можа захавацца, як вы лічыце? Можа ўсё ж такі захавацца? Таму што... Такое адчуванне, што мы хутка пройдзем гэтую гульню. Яна нейкая зусім лёгкая. Ну, так яно і павінна было быць у гульнях для дзяцей. Але ўжо не з нашай псіхікай пашкоджанай рознымі кшталтамі і прышпіламі. Нам трэба, каб нам было больно. Вось які нам трэба гульні, каб у нас геймплей проста не атрымліваўся, і мы аралі, заўсёды аманілі. Я? Ну, не ведаю, що таке. Вось, про що я казав. Цікаво. Я не пойду сюди. Це саме, здається, легкий шлях, так? Тут треба ось сюди кудись пасти. Може пришпіли які будуть. О, бачите? Так это ж одно і то ж. Таня... Чому? Часу? Не зрозумів. Ага, зрозумів. Зрозумів. Я тут яшчэ і не падаю, нормалёва. Ну, просто талент. Ось трапляць пад гэтыя самыя. Пад сферы. Ну. Так, нормалёва, хадзіць можна. Spirits. На. Ого. Так. Чекаем. Не. Так. Чекаем. Ну так. Вітаю. Саша, вітаю. На. Да бля, что мне не отрывается.